Вада неабходная для фізічнага жыцця. Такім жа чынам вада жыцця, гэта значыць вада духоўная, неабходная для жыцця нашых душ. Тады хто дасць нам ваду жыцця ў гэтую эпоху? Біблія прарочыць, што дух і нявеста дадуць ваду жыцця. І дух і нявеста кажуць: «Прыйдзі». Спрагнены хай прыходзіць, і хто жадае, няхай бярэ ваду жыцця за дарам. Хто такія дух і нявеста, якія даюць нам ваду жыцця ў гэтую эпоху? Дух – гэта Бог Айцец. Хто такая нявеста, якая з'яўляецца з духам і дае нам ваду жыцця? Ідзі, я пакажу табе жонку, нявесту ягняці. І паказаў мне вялікі горад, святы Єрусалім, які сыходзіў з неба ад Бога. Біблія вучыць нас, што нявеста – гэта жонка ягняці нябесны Єрусалім. Каго прадстаўляе нябесны Єрусалім? А вышэйшы Єрусалім вольны, ён маці ўсім нам. Нябесны Єрусалім – гэта наша маці. Іншымі словамі, Бог маці з'яўляецца ў гэтую эпоху як нявеста духа. Такім чынам, у гэтую эпоху мы павінны атрымаць благаслаўленне вады жыцця, прымаючы Бога Айца і Бога Маці, якія з'яўляюцца духам і нявестай.